Хвалююся, штосьці першае відэа на беларускай мове, новы праект. І ў такі дзень, сёння 20 ліпеня, дзень шахмат, я начинаю свой новый шахматный YouTube канал. Вітаю ўсіх, гэта канал Тутэйшы шахматыст, меня зовут Денис, і сегодня першае маё відэа на гэтым канале, дзе мы пазнаёмся, як у гэтыя шахматы гуляць. Дарэчы, сёння 20 ліпеня, міжнародны дзень шахмат. Менавіта ў гэты дзень у 1924 годзе была заснавана Федэрацыя шахмат. Вас, усіх гледачоў, віншую са святам, жадаю вам поспехаў не толькі ў шахматах, а таксама і ў жыцці. А цяпер мы пазнаёмімся, як у гэтую гульню гуляць. У гэтым відэа я распавяду асноўную базу, як пачаць гуляць, і, магчыма, вы зможаце перамагчы ўжо ў першай партыі. Ітак, першае, з чаго мы пачнем, гэта я распавяду вам, што на якой дошцы гуляюць у шахмат. Ітак, у нас ёсць дошца 8×8, як мы бачым, і першая памылка, якую дапускаюць аматары. Яны неправільна ставяць дошцу. Самае галоўнае, што вы павінны запамятаваць. Поле H1 заўсёды павінна быць белым колерам. Не чорным, а белым. І калі я бачу знаменитасці, якія паказваюць, што, мол, мы вось такія шахматы гуляем і дасылаюць фотку, ім потом прад'яўляюць, што у вас дошца неправільна стаіць. Гэта, я памятаю, яркія прымеры Містер Біст, калі я не памыляюся. І менавіта самы папулярны прымер — гэта актрыса Александра Дадарая, якая апублікавала шахматы каля каміна, як яна гуляе, і там ёй пачалі гаварыць, што ў ёй дошца неправільна стаіць, і калі я не памыляюся, там потым яна даслала новую фатаграфію, што цяпер усё правільна, яна спытала ў сваіх падпісчыкаў, і ёй сказалі, што так. Таму запамятайце, поле H1 у нас заўсёды павінна быць белым колерам. І вось уже на гэтую дошцу давайце ставіць фігуры. Пачнем з самага простага. На другім і сёмым радку у нас стаяць пешкі. Вось яны, белыя пешкі, іх 8 штук, і 8 штук чорных пешак. Вось яны тут ставяцца, нічога складанага тут няма. Вось у нас пастаўлены усе пешкі, якія даступны ў камплекце. Вось, што далей? Мы ідзем па бакам, мы пачнем па бакам. Якраз такі, раз мы гаворым пра гэтае поле, давайте паговорым пра гэтае поле. Што там стаіць? Там у нас стаяць ладзі. Вось дзве белыя ладзі, вось дзве чорныя ладзі. І вось самае, што рэдка сустракаемая памылка, якую я чуў, аматары гавораць не ладзя, а тура. Гэта старая назва, так гаворыць не трэба, трэба гаворыць ладзя. Вось. Але так сапраўды мала хто гаворыць. Вось у каго з назвай няма ніякіх праблем, так гэта з канём. Вось конь, усе разумеюць, што такое конь, но ёсць трошачкі моманты, што людзі не разумеюць, як ім хадзіць. Ну, мы таксама ў гэтым відэа навучымся. Вось. Далей у нас ідуць сланы. Некаторыя могуць называць сланоў епіскапам. Я разумею, чаму, таму што ў англаязычным прасторы гэта не слон, а бішап. І бішап, калі не памыляюся, перакладаецца як епіскап, і таму так гаворыць. Вось, але ў нас гэта называецца слон. І вось яшчэ такая часта сустракаемая памылка ў аматараў у пачатку. Яны не ведаюць, як ставіць правільна караля і ферзя. Ці так, ці вось так. Правільны адказ вось так. Лёгка запамятаць, ферзь любіць свой колер, і ферзь павінен быць бліжэй больш да левага краю, чым кароль да левага краю. Альбо кароль павінен быць больш да правага боку, бліжэй, чым ферзь. Вось. І самае галоўнае, што трэба запамятаць, гэта ферзь. Гэта не каралева. Вось самая часта сустракаемая памылка ў аматараў, яны гавораць, што гэта каралева. Гэта не так, гэта ферзь. Гэта трэба запамятаць як отча наш і заўсёды гаворыць ферзь. Калі вы будзеце гаворыць, што гэта каралева, вы будзеце адразу падаць унізе ў сваёй шахматнай супольнасці. Не трэба так. Вось. І ў чорных дакладна таксама. Паўтаруся. Ферзь любіць свой колер. І H1 у нас поле заўсёды белае, і
Правильно, ферзь, а не каралева. Гэта тры часта сустракаемыя памылкі у пачатку, калі вы яшчэ не пачалі гуляць, а вы ўжо іх дапускаеце. Не дапускайце, калі ласка. А цяпер пагаворым пра фігуры паасобку. Итак, агляд фігур мы пачнем з пешкі, таму што пешка гэта душа шахмат. Я не памятаю, хто сказаў, напішыце ў каментарах. Пешка, якая стаіць на другім радку, у якім усё мераецца, то бок у фігур ёсць цэннасць, і яны каштуюцца ў пешках. Пешка ў пачатку партыі можа пайсці як на одну клетку ўперад, так і на дзве клеткі ўперад. Далей яна можа ісці толькі на одну клетку ўперад. Толькі на одну. Ёсць яшчэ такі момант, што можна пешку паставіць па дыяганалі, але гэта называецца узяццё. Ну, напрыклад, у нас ёсць штосьці такое, мы пашлі сюда, чорныя сюда, і у нас ёсць выбар, куды пайсці. Альбо сюда, альбо з'есці пешку. Вось можна з'есці пешку, можна не з'едаць пешку, можна пайсці ўперад. Гэта не шашкі, дзе трэба абавязкова браць фігуры, гэта шахматы, тут можна не браць абавязкова фігуры за некаторым выключэннем. Вось, таму гэта ваш выбор, усё залежыць ад пазіцыі насамрэч. Далей паговорым пра каня, і вось тут вот такой цікавы момант, што я ведаю, што ў розных краінах па-разнаму паказваюць, як ходзіць конь. Меня вучылі, як і ўсіх, нават у СНГ прасторы, што ён ходзіць буквай Г, то бок, напрыклад, уперад і на одну клетку ўправа ці лева, то есть ось так вот, альбо направо, ну, ці налево, і на одну клетку ўверх ці ўніз, то альбо ўніз, і там таксама на одну клетку ці ўправа ці ўлева. Але мне вельмі спадабалася, як паказваюць, калі не памыляюся, у Амерыкі, як ходзіць конь. Паглядзім. Конь ходзіць на одну клетку ці ўверх, ці ўніз, ці ўправа, ці ўлева, а потым па дыяганалі. Вось так вот, вось так вот, вось так вот, альбо вось так вот. Па выніках конь можа папасць на поле, якое супрацьлеглае полю, на якім ён стаіць, то бок конь стаіць на чорным поле, і ён можа пайсці толькі на белую клетку. Давайте яшчэ раз пакажу, мабыць, вы заблыталіся. Вось конь ходзіць ось буквай Г, вось яна буква Г, давайте вот так вот нармалёва нарисуем, і таких букв Г усяго 8. Калі вы до сих пор не зразумелі, як ходзіць конь, то я рэкамендую ўсё ж таки папрактыкавацца ў гульні, менавіта ў онлайн-гульні. Там можна амаль на ўсіх сайтах паставіць рэжым, ён, мабыць, і аўтаматычна стаіць, куды можа пайсці фігура, і проста глядзець, як ходзіць конь. Насамрэч, трохі практыкі, і вы ўжо зразумееце. Таму што так, цяжка парой зразумець і аб'ясніць, як ходзіць конь. З астатнімі фігурамі амаль такой праблемы няма. Мы ідзем далей і пераходзім да слона. Слон у нас ходзіць па дыяганалі свайго колеру. Ну, то бок, вось ёсць чарнапольны слон, ён можа хадзіць так, ёсць белапольны слон, ён можа хадзіць вось так вот. Ну і менавіта пра слоноў больш нічога я не магу дабавіць. Адзінае, што у кожнай старонкі ёсць адзін белапольны слон і адзін чарнапольны слон. Дарэчы, мы прагаварылі ўжо пра каня і пра слана, і здесь трэба яшчэ адзін вельмі важны момант абазначыць. Усе фігуры не могуць перапрыгваць праз іншыя фігуры, акрамя коня. То есть, то бок конь вот такі, бачым, ёсць преграда из 3 пешак, але ён можа перапрыгнуць іх і ўсё добра. Слон так не можа перапрыгваць, ён можа збіць пешку, але на наступнае поле далей ён пайсці ну ніяк не можа. Можа пайсці сюды, можа, як я паўтаруся, пайсці і з'есці пешку, можа вось так вот пахадзіць, вось так вот, вось так вот, вось такія варыянты ёсць, а конь можа перапрыгнуць вось альбо сюды, альбо сюды. Гэта датычыцца не толькі слана, але і іншых фігур, але, паўтаруся, толькі конь можа перапрыгваць праз фігуры. Далей у нас ідёт ладдзя. Ладдзя у нас ходзіць по вертыкалі, альбо по гарызанталі,
Добавіць нічога я пакуль што не магу. Пра ладдзю мы яшчэ трохі пазней паговорым. Апошняе, што нагадаю, што ў такім выпадку ладдзя не можа пайсці сюды ці сюды, яна можа пайсці толькі наперад ці забраць пешку. Далей у нас ідзе ферзь. Ферзь у нас гэта смесь ладдзі і слана, і можна сказаць яшчэ пешкі, таму ён і каштуе 9 пешак. Пра кошт мы зараз паговорым таксама. Вось ён ходзіць як слон, напрыклад. Вось ён ходзіць як ладдзя, напрыклад. Так, трэба трохі стрэлкі паставіць нармалёва. Опять же, ён не можа перапрыгваць фігуры, то бок, калі вось тут пешка стаіць, ён можа гэтую пешку з'есці, можа пайсці перад пешкай, але за пешку пераскачыць ён не можа. Ну і з фігур у нас застаўся толькі кароль. Кароль ходзіць як і ферзь, але ёсць адно но. Ён можа хадзіць толькі на одну клетку, але ў любую старонку. Вось такая вось фігура. І, дарэчы, тут яшчэ трэба кое-што сказаць, што, напрыклад, у такой пазіцыі ён не можа пайсці ні сюды, ні сюды, потому што трапляе пад шах. Пра шах мы таксама паговорым. Не можа гэтую пешку забраць, таму што гэтая пешка абараняецца іншай пешкай. Таксама пра гэта паговорым, просто хуценька паказаў, што ёсць такой момант. А цяпер паговорым пра кошт. І так, як я ўжо гаварыў, пешка каштуе пешку. Давайте вот так вот я буду показывать. Типа, вот тут слева у нас фигуры, а черными фигурами я буду показывать их кошт. Давайте вот так вот только я зроблю. Далее у нас ідзе конь. Конь у нас каштуе 3 пешки. Слон у нас таксама каштуе 3 пешки. І да, гэта раўназначныя фігуры по кошту, але трэба насамрэч глядзець на пазіцыю. Я не памятаю, хто сказаў з савецкіх майстроў. Ён даваў слону не 3 пешки, а 3,33 пешки, тому что часцей за ўсё пазіцыя у нас адкрытая, і новичкам менавіта і даваць трэба адкрытыя пазіцыі. Там слон трохі лепей, хаця ёсць такія моманты, таму слону аддаюць немного большую перавагу, але у некаторых выпадках конь мацнее за слона. Ну, ўсё ж таки лічыцца, што гэта две аднолькавыя фігуры. І калі вы будзеце вучыцца разменьваць фігуры, гэта трэба улічваць. Далее у нас идет ладдзя, яна каштуе у нас 5 пешак. Давайте я, ведаеце, вось так вот поставлю. І вось так вот поставлю. Вот так вот. І што тут можна сказаць? Ладдзя 5 пешак каштуе. Мабыць, і нічога і не трэба гаворыць. А вось ферзь, як я казаў раней, каштуе 9 пешак, тому што гэта смесь ладдзі і слана. Ну, пра смесь яшчэ з пешкай гэта преувеличваў, тому што ўсё ж таки вось гэтая тэрмаядзерная сувязь і дае дапаўнительную дадатковую пешку у кошт. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось так вот. Ну, давайте вот так вот я поставлю. Больш наглядна, спадзяюся, цяпер што каштуе. І застаўся нас кароль, але кароль у нас бесцэнны, бескаштоўны. Вось. Не гледзячы на тое, колькі у вас пешак, самае галоўнае, што правильно, паставіць мат каралю. Вось пра шах, мат і пат мы зараз і паговорым. Итак, давайте поговорим, что такое шах, мат и пат. Итак, начнем с шаха. Мабыць, вы чули такую фразу, что от шаха не помирают, калі бачили у якімсьці фільме, ці ваши некоторые знакомые, які гуляюць у шахматы, так говорили. Але гэта больше тычацца гульцоў, якія больш уже дарослыя, які уже пажылыя. Вось яны такое могуць сказаць. Итак, шах. Пачнем з шаха. Вось, напрыклад, белые захацелі зрабіць ракіроўку, пра яе таксама ў гэтым відэа, але трошкі пазней. Вось, зрабілі шах. Шах — гэта калі прайшоў напад на караля суперніка. Вось, слон пахадзіў сюды, і тым часам ён напаў на караля чорных.
і кароль чорных павінен штосьці з гэтым рабіць. І яго ёсць 3 выбары. Першае, гэта просто адступіць. Тут ёсць толькі адзін напрамак для адступлення, таму што хадзіць сюды нельга, таму што гэта таксама будзе шах, і гэта немагчымы ход. Таму толькі можна адступіць сюды. Па-другое, можна перакрыцца. Тут ёсць некаторыя варыянты, як можна перакрыцца. Можна так перакрыцца, можна так перакрыцца, можна нават і так перакрыцца, але так я рабіць не рэкамендую, таму што белыя могуць проста забраць ферзя, чорныя забяруць слана, і што мы будзем мець на ўвазе? Чорныя паціралі ферзя, а я нагадваю, што гэта 9 пешак, а белыя страцілі слана, які каштуе толькі 3 пешкі. То бок белыя ў плюсе на 6 пешак, і гэта для чорных вельмі невыгадна. Таму так не рабіце. Ось давайте тут павернем. Яшчэ раз, ферзём перакрывацца нельга. Ну, гэта я проста яшчэ трохі аб'ясняю некаторыя моманты. І трэцяе, што можна зрабіць, гэтага слана проста з'есці. Насамрэч, вось гэты ход, які я паказаў, вось сюды, ён дрэнны, таму што чорныя проста забіраюць слана. Ну, тут, конечно, можна забраць пешку, але белыя страцілі 3 пешкі, таму што так каштуе слон. А чорныя страцілі 1 пешку, то есть чорныя ў плюсе на 2 пешкі. І гэта вельмі невыгадна для белых. Таму яны так, конечно, не пайдуць, але гэта вельмі добры прымер, як паставіць шах і як ад яго спасцісь. Я спадзяюся, вам зразумела. З шахам разабраліся, цяпер перайдзем да мата. Мат гэта калі каралю шах, але ён не можа ні забраць фігуру, якая на яго нападае. Ну, там не абавязкова, там іншая фігура можа забіраць фігуру. Сам кароль таксама можа забіраць фігуру, каб спасціць ад шаха. Я просто ў папярэднім выпадку не паказаў гэтага. Ён не можа адысці нікуды, ён не можа ніяк перакрыцца, таму гэта мат. Абавязкова, каб быў шах. У гэтым выпадку у нас ёсць некалькі возможнасцяў паставіць мат. Вось раз мат, 2 мат, 3 мат, 4 мат. Ось, напрыклад, мы ставім такой мат, і куды? Кароль сюды не можа пайсці, тут ферзь кантралюе. Сюды не можа, ферзь кантралюе. Сюды і сюды, тут і ферзь. І кароль кантралюе. Ферзя забіраць нельга, таму што яго абараняе кароль, а кароль насупраць караля стаяць не можа. Паміж імі заўсёды павінна быць мінімум 1 клетка, то бок такая пазіцыя немагчыма. Гэта трэба запамятаць. І вось ён такі мат. Вось, напрыклад, калі такі мат, то есть кароль нічым не можа перакрыцца. Вось, напрыклад, ось такая пазіцыя. Ну, ёсць у чорных яшчэ там ладзен. Давайте для нагляднасці ферзя паставлю. Толькі давайте я его сюды паставлю, чтобы было больш наглядна. Вось, глядзіце, ёсць ферзь, але ён ніяк не можа перакрыць і абараніць карля. Калі ён бы стаяў тут, то ён мог бы перакрыцца, гэта быў бы проста шах. А калі ён тут, то ніяк перакрыцца немагчыма, гэта мат. Ферзя ніяк не можна забраць. Напрыклад, ферзь бы стаяў тут, і ён мог бы забраць гэтага ферзя. Но ён стаіць тут, забраць не можа. Кароль нікуды не можа пайсці, ні сюды, таму што ферзь яго все равно можа, грубо говоря, з'есці на наступным ходзе. Ні сюды па той ж самай прычыны. Ну і як я гаварыў, кароль не можа пайсці сюды, таму што паміж каралямі абавязкова патрэбна быць мінімум 1 поле. Спадзяюся, вам зразумела, што такое мат. Перайдзем да пата. Напрыклад, вось такая пазіцыя. Можаце паставіць відэа на паузу і паставіць мат у 1 ход. Вось ён. Но, напрыклад, белые выпадкова паставілі ферзя сюды. І вось што атрымліваецца. Каралю нікуды не можа пайсці. Ну, таму што вось гэтыя ўсе паля, яны прабіваюцца фігурамі белых. Кароль не можа нікуды пайсці, больш не засталася ні адной фігуры. Ну, напрыклад, калі б у чорных была бы пешка, яны бы, конечно же, пашлі бы пешкай куды-небудзь, альбо там іншая фігура, якая б засталася, якая магла бы хадзіць, але нічога з гэтага няма. І самае цікавае, што шаха няма. І вось гэта важны момант. Каралю нікуды хадзіць, увогуле чорныя не могуць хадзіць, шаха няма, гэта пат. Самае цікавае, што гэта лічыцца нічыёй. Просто паглядзіце, вось белы ў гэтай пазіцыі маглі паставіць мат у 1 ход, і ўсё, гэта перамога. Белыя перамаглі. А так яны паставілі ферзя сюда, і гэта нічыя.
Вось такі вось момант. І на аматарскім узроўні я рэкамендую не слухаць іншых, хто гаворыць, што там супернік без ферзя, трэба здавацца. Не, на аматарскім узроўні, калі мы гаворым пра рэйтынгі на онлайн-платформах, там да 1000, мабыць, да 1200, не здавайцеся ніколі. Спрабуйце гуляць да канца. І тады вам будзе дзесьці шансаваць, і вы будзеце атрымліваць там не паразу, а нічыю. Гэта вельмі важна. Уже на больш высокім узроўні, калі у вас там не хапае ферзя, можна ўжо і здацца, таму што там ужо зразумела, там супернікі опытныя, там шанс такой памылкі вельмі-вельмі велізарны. Таму барыся да канца, гэта самае галоўнае. І апошняе, што я хацеў бы расказаць у гэтым сегменце, гэта пра тое, як можа скончыцца партыя. Напрыклад, у нас ёсць результат белыя перамаглі альбо чорныя перамаглі. Як гэта можа быць? Па-першае, гэта можа быць мат, ну ось, напрыклад, усё ж такі мат хтосьці паставіў, ось як у гэтым выпадку. Альбо супернік здаўся, як я ўжо гаварыў, што я вам не рэкамендую, калі вы вельмі аматарскі у вас узровень. Не здавайцеся ніколі, гуляйце да апошняга. Вось калі у вас узровень усё ж такі павысіцца, узровень супернікаў ваш, самае галоўнае, таксама павысіцца, там таксама ўжо можна к этаму прыбегаць, але калі вы толькі пачынаеце, я вам забараняю здавацца. Ну і па-трэцяе, большасць турніраў гуляецца з часамі. Пра часы мы, дарэчы, пагаворым ужо ў другім відэа. І калі у вас сканчваецца час на падумаць, вы прайгралі партыю. Не гледзячы на тое, колькі у вас матэрыяла, там ёсць некаторыя выпадковасці, але калі у вас скончыўся час, гэта амаль заўсёды ваша параза. Не гледзячы на тое, што вы, напрыклад, ось у такой пазіцыі вы гуляеце белымі, і вам застаецца паставіць мат у адзін ход. Тут самае галоўнае, напрыклад, тут ёсць, там, не ведаю, ладзя якая-небудзь у чорных. І белыя проста не паспелі паставіць мат, ось такі вот, тому што ў них скончыўся час. І гэта будзе параза для белых. Вось такі вось цікавы момант. Ну і пагаворым пра нічыю. Нічыя можа адбыцца наступнымі спосабамі. Першае, гэта калі ў нас быў пад. Па-другое, сапернікі пагадзіліся на нічыю. Нават у такой пазіцыі чорныя альбо белыя могуць прапанаваць нічыю, і там супернік можа пагадзіцца ці не пагадзіцца. Ну гэта, канешне, цікавы момант, але такое магчыма, такое бывала насамрэч. Таму па дамоўленасці з супернікам таксама можа быць нічыя. Трэцяе, гэта калі у вас атрымалася трайкратнае паўтарэнне пазіцыі. Ну, напрыклад, у гэтым выпадку вось так вот. Белыя не забіраюць ладзью, не ставяць мат. І вось так вот яны паўтарылі 3 разы пазіцыю, і тым самым прысуждаецца нічыя. Чацвёртае, гэта калі у нас ёсць правіла 50 хадоў. Вось, напрыклад, у нас такая пазіцыя, і гэта насамрэч адна з такіх цяжкіх эндшпільных базавых пазіцый, дзе трэба выйграць гэтую партыю. Ну, вось так, давайте паставім, то калі ход белых, там можна было проста ладзю забраць. І вось калі белыя не змогуць за 50 хадоў паставіць мат, то гэта нічыя, таму што калі б не гэтае правіла, гэтую пазіцыю бы вазілі, як гавораць шахматысты, давайте скажу больш простым языком, гулялі бы некалькі дзён, і не факт, што белыя бы ўсё роўна перамаглі. Ну і апошні выпадак, калі можа быць нічыя, гэта калі у наймацнейшай стараны не хапае матэрыялу да мата. Вось, напрыклад, у белых ёсць адзін конь, ці адзін слон, ці нават можа быць 2 каня, гэта нічыя. Хоць заўсёды. Гэта будзе нічыёй прысуджвацца, таму, калі ласка, гэта улічвайце. І дасцігаць такіх пазіцый. Нават большинство онлайн-сервісаў фіксіруюць нічыю ў такіх выпадках. Ну, таму што нельга паставіць мат. Спадзяюся, зразумела пра тое, што я размаўляў. Мы рухаемся далей. Пагаворым пра некаторыя спецыяльныя правілы ў шахматах. Гэта вельмі важныя правілы, якія, калі вы будзеце ведаць, вы будзеце добрым, нармалёвым шахматыстам на пачатковым узроўні. І так, спачатку пачнем з такога цяжкага правіла, як узяцце на праходзе. Яно было введзена, я не памятаю калі, але гэта такое дапаўненне, такой ход-фікс у нашу шахматную гульню. Справа ў тым, што
белые могуць у падобнай пазіцыі маць шанец узяць на праходзе. Глядзіце, пешка пайшла на 2 клеткі уперад. Гэта важны момант. Пешка пайшла на 2 клеткі ўперад і стала побак з другой пешкай. І ў белых ёсць выбар. Альбо пайсці ўперад, альбо гэтую пешку ўзяць, быццам бы яна пайшла не на 2 клеткі, а на 1 клетку. То бок, вось так вось чорныя пахадзілі, і белыя могуць забраць гэтую пешку. Гэта называецца ўзяцце на праходзе. Такое правіла ёсць. Гэта трэба запамятаць. Але што трэба яшчэ самае галоўнае памятаць, ну, ось, напрыклад, я вот так вот 2 коней паставлю. Дарэчы, я ўсе прымеры праводжу без каралей. Абавязкова у пазіцыях павінны быць каралі, але каб шмат фігур не было, ну, я вырашыў паставіць вось такія вось пазіцыі, каб нічога не мельцішыла. Вось, напрыклад, чорныя сюды пайшлі, белыя пайшлі, напрыклад, так, чорныя вось так вот, і вось цяпер узяцце на праходзе немагчыма. Узяцце на праходзе працуе толькі один ход. То бок, калі чорныя пайшлі сюды, у белых толькі зараз, вось у гэтую хвіліну, у гэты момант ёсць шанец пабіць на праходзе. Вось калі вот так вось ужо прайшло хаця бы один ход, усё, так нельга. Можна пайсці толькі уперад. Вось гэта трэба важна памятаць. Працягваю распавядаць пра спецыфіку пешак. Калі пешка дасцігае 8 радка, і гэта тычыцца белых, а чорных гэта тычыцца першага радка, яны могуць ператварыцца у любую фігуру, акрамя самой сабе і караля. То есть пешка можа ператварыцца, калі стане на апошні радок, у ферзя, у ладдзю, у слана, у коня. Ось у гэтую фігуру. У 99%, мабыць, у 97%, давайте так скажем, адсоткаў, ён будзе ператварацца у ферзя. Ну, таму што ферзь самая моцная фігура, нагадаю, 9 пешак каштуе. І так хутчэй проста мат паставіць. Але ёсць выпадкі, калі невыгадна ставіць ферзя і ставіць іншую фігуру. І, дарэчы, калі вы будзеце гуляць на турнірах, тут важна адзначыць адзін момант, што часцей за ўсё людзі пераварачваюць ладдзю, каб сказаць, што гэта ферзь. Калі вольнага ферзя няма, таму што ёсць выпадкі, калі ферзь стаіць на дошцы і хочацца правесці другога ферзя. Вось. На прафесійных турнірах, калі вы так зробіце, паставіце ладдзю і перавернеце яе на дошцы, вам скажуць, вы што, кукую, дадуць немагчымы ход, і вы можете так прайграць нават партыю. Таму так рабіць нельга, трэба паставіць ферзя, калі ферзя побак няма, вы завеце суддзю і просіце дадатковага ферзя. Дарэчы, некаторыя моманты мы будзем разбіраць у наступных відэа, просто такі вось важны момант я таксама распавёў. Ну і менавіта апошняе з такіх спецыфічных правіл гэта правіла ракіроўкі. І так, ракіроўка гэта калі кароль і ладдзя мяняюцца местамі, грубо говоря, так. Альбо адзін праз іншага перапрыгвае. Ёсць 2 віды ракіроўкі, гэта кароткая ракіроўка альбо длинная ракіроўка. Кароткая ракіроўка гэта калі, тут важны момант, кароль перапрыгвае праз одну клетку управа і ладдзя становіцца побак слева. Альбо кароль перапрыгвае на одну клетку улева, і ладдзя становіцца побак з каралём справа. Вось што такое ракіроўка. Гэта важна памятаць, таму што гэта у 97% партый ракіроўка патрэбна. Бываюць партыі, де ракіроўка не патрэбна, але самае галоўнае абараняць караля. Трохі пазней у гэтым відэа таксама раскажу пра 3 кіта ў шахматах. Караля надо абараняць. Кароль самая ценная фігура, яна бескаштоўная, і калі там каралю прылеціць мат, не трэба лічыць, сколькі вы там пешак з'елі, вы можете з'есці там шмат пешак, ферзя з'есці, але калі вы атрымаеце мат, то гэта таго каштавала. Вось. Таму караля трэба прятаць. Калі немагчыма зрабіць ракіроўка. Па-першае, калі альбо кароль ці ладдзя ўжо хадзілі,
То бок калі гэтая ладдзя ўжо хадзіла, то можна зрабіць толькі длінную ракіроўку. У кароткую сторону хадзіць нельга, тому што ладдзя ўжо хадзіла. Ну альбо кароль ужо хадзіў, там дакладна нельга рабіць ракіроўкі. Вось, па-другое, калі каралю шах, таксама нельга рабіць ракіроўку. Па-трэцяе, калі кароль, вось гэтае бітае поле, якое ён перапрыгвае, таксама пад боем, ну тут пад боем слона, і кароль перапрыгвае праз гэтае поле, таму гэта таксама лічыцца, што нельга рабіць ракіроўку. Ну і, конечно же, калі кароль становіцца пры ракіроўцы на поле, якое прабіваецца чужой фігурай, таксама там быць нельга. Таксама нельга рабіць ракіроўку. І самы цікавы момант, які я заўважыў, забываюць нават шахматыстаў з высокага ўзроўню, і нават я забываў аднойчы. Вось у такім выпадку, калі на ладдзю нападаюць, ракіроўку рабіць можна. Ведаю некаторых шахматыстаў, якія пра гэтае правіла забывалі. То бок у гэтым выпадку рабіць ракіроўку можна. У гэтым выпадку рабіць ракіроўку нельга. Ну і вось тут таксама, давайте я вось у длінную сторону пакажу. Не абавязкова слон гэтае поле прабівае. Гэтае поле можа прабіваць іншая фігура, там пешка, конь, ферзь і так далей. То есть ось у такім выпадку рабіць ракіроўку нельга, а калі на ладдзю нападаюць, то можна, чаму не? Ну, галоўна, каб гэтых слоноў не было. Ось слон нападае на ладдзю, нічога страшного, ракіроўку зрабіць можна. Я спадзяюся, вам зразумела. І так, я распавёў пра ўсе правілы, якія вам патрэбна ведаць. То бок вы ўжо зараз можете сесці і пачаць гульню. І давайте напрыканцы роліка я вам дам некалькі саветаў, як пачынаць парту. Ну, каб не атрымаць дзіцячы мат альбо дурацкі мат. Вось. Дарэчы, пра тое, як больш падрабязна пачынаць парту, мы будзем таксама гаварыць пазней, але давайте-ка у нас такі ось азнакамляючы ролік, і давайте на гэтым, пажалуй, і скончым на азнакамленне. Самае галоўнае, першае, у пачатку партыі трэба занімаць цэнтр. Цэнтр у нас гэта вось гэтыя 4 поле. Вось гэтыя 4 поле. І тут самае галоўнае, што? Вось заняць гэты цэнтр. То бок, тут пешкі могуць стаяць, фігуры, асабліва коні могуць тут стаяць вельмі нешыкоўна стаяць, там даюць нейкую пагрозу чорным. Далей трэба выводзіць лёгкія фігуры. Ферзя у самым пачатку не рэкамендуецца выводзіць, таму што ферзь і ладдзя, там яны наадварот такія дальнабольныя фігуры, яны могуць издалека дапамагаць. Ну, слон у некаторых выпадках таксама дальнабольная фігура, яна таксама можа быць, але там яе трохі функцыянал агранічаны, таму яе можна трохі пабліжа да чорнага караля ставіць. Лёгкія фігуры гэта тыя, што каштуюць 3 пешкі, то бок гэта конь і слон. Вось такую вось пазіцыю можна паставіць. Вось развілі. Слон можа стаяць і тут таксама, і тут таксама. Коня можна, ну, ставіць f33. Ёсць выпадкі, калі можна ставіць на d2, e2. Ставіць коня на край даскі не рэкамендуецца. Конь, стаячы на краю, гэта пазор на голову вашу будзе. Мне так гаварылі, і ўсім так, мабыць, гаварылі. Таму рэкамендую ставіць коня на c3, f3. Вось. І трэцяе правіла – гэта ракіроўка. То бок, калі вы зрабілі ракіроўку, ваш кароль стаў больш бяспечным, таму што кароля трэба хаваць у пачатку і ў сярэдзіне гульні на краю даскі, таму што там фронт атакі будзе такі менш, чым ён застанецца ў цэнтры, то бок яго можна і адсюль там дзесьці нападаць, і адсюль. А так, калі ракіроўку белыя альбо чорныя зрабілі, то застаецца проста там адзін напрамак для атакі. Конечно, ёсць выпадкі, калі ракіроўку можна не рабіць, але гэта вельмі рэдка, і вам на пачатковым узроўні гэта нават і не трэба ведаць, што можна не ракіраваць. Таму заўсёды ракіруйце. Яшчэ забыў сказаць, што слоноў можна хаваць і на другія палі, то бок можна згуляць так вот, і таксама вось так вот зрабіць, вось так вот. Альбо вось
ўсё ж такі сюды пайсці, ёсць разныя шмат варыяцый, і тут трэба разумець, які ў вас вкус. Што вам больш падабаецца, то вы і гуляйце. Пра большасць такіх тыповых пазіцый я вам распавяду пазней, і я, дарэчы, рэкамендую вам не вучыць дэбюты. Таму што дэбюты трэба вучыць ўжо на такім больш прафесійным узроўні. Трэба ведаць у пачатку, як не атрымаць дзіцячы мат, як не папасціся на лавушку якую-небудзь, ну і як правільна расстаўляцца у пачатку. Таму што не трэба забіваць голову ведамі, якія вам не прыгадзяцца ў жыцці, а вось ведаць, як гуляць у шахматы, вам дапаможа. Таму вывучыце якую-небудзь схему, такую ці якую я паказваў, і гуляйце сабе на здароўе. Ну і самае апошняе, што я хацеў бы вам распавесці, гэта пра натацыю. Вы можаце бачыць вось тут букаўкі A, B, C, D, E, F, G, H, хто ведаў ангельскую там мову, нямецкую, зразумелі, што гэта лацінка, і трэба чытаць гэтыя літары па лацінкі. То бок гэта A, B, C, D, E, F, G, H. Вось так вот трэба чытаць. І вось вы можаце бачыць тут вот натацыю ад 1 до 8. Паясню. Гэтыя літары абазначаюць поле, яго каардынату па гарызанталі. Лічбы азначаюць каардынаты поля па вертыкалі. То бок, калі я гавару поле D4, я спачатку называю поле, каардынату поля, якая знаходзіцца па гарызанталі, а потым па вертыкалі. Вось поле наше D4. Калі я гавару F7, я гавару ось пра гэтае поле F7. Ну, давайте вось, напрыклад, я гавару поле, там, не знаю, C8. Я шукаю по гэтай гарызанталі букавку C, вось яна букавка C. І вось тут вот по вертыкалі я шукаю восьмёрочку. Опа, вот наша восьмёрочка. То бок, вот наше поле C8. Для чаго гэта ўвогуле натацыя? Дзякуючы гэтай натацыі можна лёгка распавесці пра партыю. Самое галоўнае, што мы записываем партию, то есть классічныя кантролі шахмат записываются, і дзякуючы гэтай натацыі мы можем запісаць нашу шахматную партию. Вось што я менавіта і хацеў расказаць у гэтым роліку. Сябры, я вельмі рад, што вам спадабалася гэта відэа. Я спадзяюся, што яна вам вельмі спадабалася. Калі гэта так, паставьте падабайку, подпішыцеся на канал. Тут будзе шмат чаго. Я не ведаю, як часта буду тут выходзіць відэа, але я паспрабую як можна часцей гэта рабіць. Яшчэ раз удзячны за прагляд. Да пабачэння!